Ну так, Беларусь не нарадзілася пасля першага пацалунку партызана і партызанкі, але адпаведная тэма атачае нават сучаснага жыхара нашай краіне. Глядзіце, савецкая спадчына, рэспубліка партызанка, назоў для цэлай краіны атрымліваецца, пасля партызанскі клан у кіраўніцтве БССР, партызанскі праспект, станцыя метро партызанская, усе гэтыя помнікі, карціны, мазаікі, то бок безліч усяго. А калі беларус маўчыць, то што кажуць? Кажуць, што маўчыць як партызан. То бок гэта нават частка нашага побытавага фальклору. Але фальклор, культура і ідэалогія бываюць вельмі і вельмі рознымі. Мы канал «Загляне сонца». Наш гістарычны рэдактар Алесь правёў вельмі добрую і аб'ёмную працу. Таму сёння мы разбіраем комплекс міфаў пра партызанаў. Гоу-гоу-гоу! Адразу дысклеймер. Ніхто не мае ніякай мэты кагосьці пакрыўдзіць ці абясцэніць дасягнення людзей, якія сапраўды змагаліся з гітлераўцамі. Але сучасная Расія да гэтага часу едзе і выязджае на брэндзе вялікай перамогі, працягваючы савецкі трэнд прыцягнення і зацягнення нас у сваю арбіту. Ёсць такі гісторык Богдан Мусял, аўтар кнігі «Савецкія партызаны 1941-44. Міфы і рэальнасць». Наш гістарычны рэдактар кажа, што гэта самае поўнае выданне на адпаведную тэму. І вельмі раіць пачытаць. Дык вось, спадар Богдан лічыць, што гэты партызанскі міф быў патрэбны менавіта Маскве і патрэбны толькі з адной мэтай – легітымізацыі савецкай улады ў Беларусі. Логіка вельмі простая. Маўляў, партызанская вайна была усенароднай, то бок, гэта значыць, і маскоўская ўлада падтрымліваецца ўсім беларускім народам. Гэта вектар і выбар усіх нас, беларусаў. Мы калісьці распавядалі, як актыўная міфатворчасць Масквы выкарыстала Берасцейскую крэпасць сабе ў плюс. Сённяшні кейс мае стылістычныя адрозненні, але ў прынцыпе даволі падобны. Давайце яшчэ раз адаб'емся і ўжо будзем размаўляць па сутнасці. Партызанскую тэму ў СССР адпрацоўвалі яшчэ з 1920-х. Аўтарам ідэі лічыцца сам Дзяржынскі. Маўляў, калі краіны капіталістычнага захада нападуць, трэба быць падрыхтаваным. Той жа Мусял пісаў, што на пачатак 30-х гадоў СССР быў падрыхтаваны да вядзення партызанскай вайны на сваёй менавіта тэрыторыі, як ніякая іншая армія свету. Базы схаваны па лясах, склады зброі, дыверсанты, сувязь, комплекс усяго і ўсё на самым высокім узроўні. І што? І нічога. Ужо на момант 37-38 гадоў працы ўсе гэтыя адпаведныя працы былі згорнутыя. Шмат хто з профі-камандас рэпрэсаваныя, базы і таемныя хованкі ліквідаваныя. Узнікае вельмі лагічнае пытанне «Чаму?». Кароткі адказ, бо доўбні. Адказ у версіі 18+, бо тупа даўбаёбы. Вайну збіраліся весці выключна нападніцкую, а не абарончую. Іншы падыход да пытання ўжо лічыўся паражэнчаскім, то бок здрадніцкім. За гэта людзей ужо рэпрэсавалі на той час. То бок СССР і Беларусь, як яго заходні выступ, падышлі абсалютна голымі ў плане партызанаў да падзею 1941 году. Нават я прашу прабачэння, БШПД, беларускія штабы партызанскага руху, створаны з пехам на пачатку вайны, і па выніку іх узначаліў Панамарэнка, былы шэф БССР, які наогул з'яўляўся партыйным апаратчыкам, а не ваенным, то бок гэтай справы не разумеў. Гэта акурат ягоная фішка пра усенародную барацьбу, каб усе ставалі ў строй. Такая чыста прапагандысцкая тэза. Хто і як трапляў у партызаны? Гэта былі партсупрацоўнікі, міліцыянты, чэкісты, якія не паспелі адступіць. Вялікая іх доля – салдаты-акружэнцы, якія адбіліся ад сваіх частак і хаваліся па лясах. Людзі часта проста хацелі выжыць, таму сядзелі ў гэтых лясах, то бок не абавязкова нават удзельнічалі ў непасрэдна вайсковых дзеяннях. І, канешне, вяскоўцы і гарадскія жыхары, якія часам дабравольна, напрыклад, з помсты ці ідэйна, а часта пад прымусам былі загнаны ў партызаны. То бок прынцып мабілізацыі. Прыходзіць атрад у вёску і бярэ з сабой усіх хлопцаў і мужикоў. А калі не хочаш, як магчымая опцыя і вельмі верагодная, расстрэл.
Яўрэяў, дарэчы, часта выганялі, нават калі тыя шукалі паратунак у лясах, напрыклад, пасля пабегу з гета. Вядома цытата таго самага Панамарэнкі. Маўляў, калі яўрэй прыйшоў у атрад, напэўна, гэта агент гестапа, бо інакш як бы ён выжыў. Дарэчы, зраблю невялічкі адступ і скажу, што Панамарэнка адна з самых яскравых мерзотаў у гісторыі нашай краіны. Афіцыйна пішуць пра 374 тысячы савецкіх партызан у Беларусі. Плюс партызанскі рэзерв недзе на 440 тысячаў. Насамрэч, пад канец 41-го году колькасць партызан складала 1012, большасць з якіх тыя ж чэкісты і партыйныя дзеячы. На канец 42-го году няхай будзе 56 тысячаў, але гэта ўжо з улікам мабілізацыяў і людзей, прысланых з, так бы мовіць, большой землі, то бок з Саюзу, закінутых у лясы. Большасцю яны канцэнтраваліся на Віцебшчыне. Але нягледзячы на колькасны пад'ём, акцыі нападу на нямецкія войскі былі рэдкасцю. Часцей гэта псаванне камунікацыяў, ці там падпалы, забойства так званых калабарантаў, то бок школьных настаўнікаў, напрыклад, ці паліцаяў, войтаў, старастаў, чыгуначнікаў, чальцоў мясцовай адміністрацыі. Ну і далей колькасць партызанаў яшчэ вырасла ў 43-м годзе, калі сітуацыя на фронце ўжо была не на карысць немцаў. Немцы, напрыклад, называлі лічбу партызанаў тут 100 тысячаў. Нейкімі там медалямі і адзнакамі пасля вайны было ўзнагароджана 180 тысяч чамусьці. Але гэта, як кажуць дасведчаныя людзі, ўжо часы творчасці ці міфатворчасці, калі людзі рабілі сабе даведкі і часта ставалі партызанамі постфактум. Найбольш імаверная лічба, як пішуць, у нас гэта недзе 1200. Гэта пік, гэта максімум. Што да агульнасавецкіх паказчыкаў фігуруе наогул фантастычная лічба. Мільён, ці нават 1,4 мільёны. Гэта лічба з'явілася ў 1986 годзе. Але дасведчаныя зноў ж такі людзі кажуць, што гэта абсалютная фантастыка. Па дадзеных БШПР на канец 43-го году партызаны кантралявалі 108 тысячаў квадратных кіламетраў нашай тэрыторыі. То бок, 58% тэрыторыі акупаванай Беларусі. У тым ліку 37 і коска 8 квадратных кіламетраў былі ачышчаны ад гітлераў поўнасцю. То бок, там была зноў усталяваная савецкая ўлада. Спецыялісты кажуць, што гэта таксама утопія, бо партызаны, калі нешта кантралявалі, то хіба глухія лясы, балоты, куды немцы не заходзілі. Ім гэта было тупа не патрэбна. Для немцаў Беларусь разглядалася як лагістычны цэнтр, каб праз яе гнаць на ўсход эшэлоны, машыны, танкі і вайскоўцаў. Паводле савецкіх дадзеных, у Беларусі партызаны знішчылі 500 тысяч акупантаў. Нагадваем вам, саміх партызанаў па іхніх разліках налічвалася 374 тысячы. Агулам жа савецкія партызаны усе нібыта знішчылі 1,5 мільёны нацыстаў. А з гэтага пасмеяўся нават адзін з арганізатараў савецкага партызанскага руху Ілля Старыёнаў. Ён казаў, маўляў, партызаны, атрымліваецца па паперах, нібыта знішчылі немцаў больш, чым наогул налічваліся страты вермахту на ўсходнім фронце. То бок, на рахунак фронту і чырвонай арміі нічога не засталося. Больш рэальна выглядае лічба гісторыка Бернта Бонвіча. 30-35 тысяч стратаў з нямецкага боку. Плюс там саюзнікаў, тых жа румынаў, італьянцаў ці вугорцаў, ну і калабарантаў. Але і гэта не Беларусь. Гэта вся тэрыторыя ад Барэнцава да Чорнага мора. А вось агромную долю склалі акурат страты мясцовага насельніцтва, налаштаванага антысавецкі, ці проста ніяк налаштаванага, якое проста запісалі ў здраднікі. З рэйкавай вайной вельмі знакамітай, тая самая гісторыя. Нібыта размова ідзе пра 11 128 эшелонаў. Лукашенка, дарэчы, таксама згадваў гэту лічбу ў сваіх выступах. Калі накінуць гэтую лічбу на 1101 дзень нямецкай акупацыі, атрымліваецца, што за дзень партызаны пускалі 10 эшелонаў пад адхон. Пры гэтым, што цікава, ніводная нямецкая аперацыя на ўсходзе не была сарваная.
нават не спазнілася ў выніку такіх крутых дыверсіяў, якія не бачыла вайсковая гісторыя ва ўсім свеце. Таксама незразумела, чаму ж немцы на захад з СССР вывезлі аж на 120 тысячаў рэек, па-руску это рэльсаў, на пераплаўку. Бо чыгуначнае ж палатно нібыта трэба чыніць, калі яго падрываюць. Ну ці нешта мы не разумеем. Канешне, вельмі падобна на фантастычныя прыпіскі, якія ішлі ад партызанскіх камандыраў у Маскву. Анатоль Тарас для смеху неяк згадваў, што за забойства гаўляйтара Кубы ўзяло адказнасць адразу 12 партызанскіх фармаванняў. Ну, а раптам пракаціць і прыляціць халяўны ордэн. Практыкаваўся таксама палёт фантазіі. Ну вось, напрыклад, забілі храмога нямецкага паштальёна на ровары. Напісалі, што палкоўніка СС. Узарвалі сталовую Золдатенхайм, у перакладзе дом салдата. І там загінуў, напрыклад, мясцовы кухар і яшчэ нехта. А напісалі, што 3 генералы, 5 палкоўнікаў, 50 салдат. А хер поймі, што яны разам там рабілі ў гэтай сталовай, але напісалі, ім паверылі. Прынцып «хто больш, той і правы». Ну і часцяком гэта пракатывала. Тое, што партызаны складалі немцам нязручнасці, гэта безумоўны факт. Абсалютна бясспрэчны. Таму немцы змагаліся з імі і выдумлялі на хаду ўжо свае тактыкі антыпартызанскай барацьбы, праз якую, безумоўна, найперш пападала мясцовым жыхарам. Але галоўнай задачай партызанаў была дзейнасць на тое, каб мясцовае насельніцтва не супрацоўнічала з немцамі, не падтрымлівалі і нават не думалі пра гэта. Не здавалі падаткі, не адпраўлялі дзяцей у школу, не пускалі ў сваю хату. Ну, а калі пусціў, значыць ты вораг і хата паліцца. Масавае паленне вёсак, як часовых нямецкіх базаў, гэта рэаліі так званай палітыкі выпаленай зямлі, пра якую саветы заявілі яшчэ летам 41-го году. Маўляў, ворагу ніводнага каласка, ніводнай скрынкі хлебу, ну і ніводнай хаты, каб дохлі на марозе. Ну а каму справа, што гэтая хата дом нейкай там беларускай сям'і? Напэўна, нікому. Зоя Касмадем'янская, дарэчы, вядомая акурат за падпал хаты, а не за тое, што рэзала немцаў пачкамі. Ну і гэты факт у сваёй прапагандзе скарысталі нацысты. Напрыклад, малюючы Сталіна з факелам, які падпальвае хату, паказваючы партызанаў менавіта вось так. Давайте паразмаўляем пра маральны стан і ўзаемаадносіны з мясцовым насельніцтвам. Тут вельмі ўсё па-рознаму адбывалася. Нельга мазаць усіх чорнай, аднолькавай чорнай фарбай. Але ў саміх атрадах часта все залежала ад камандзіра і яго палітыкі, або ад кантынгенту, які там сабраўся. Былі, дарэчы, і, так бы мовіць, дзікія атрады, якія ні з кім не трымалі сувязі, нікому не падпарадкоўваліся. Агулам жа было рознае. І масавае п'янства, і перастрэлкі, і забойства аднаго адным, і венерычныя захворванні, і камандзірскія палявыя жоны, якіх на вялікую зямлю цяжарнымі адпраўлялі самалётамі замест цяжкапараненых. Былі і грабяжы мясцовага насельніцтва, зразумела. Днём прыходзяць немцы, ноччу партызаны і ўсім дай. Такое ўяўленне было мега распаўсюджанае ў вуснай памяці, ажно пакуль жылі сведкі тых падзеяў. Прычым ясна, калі бяруць карову ці каня, ок, але навошта браць гадзіннікі ці нават фіранкі. Тут цікавы такі факт. Лекары, якія глядзелі партызанам, часам заўважалі шмат хваробаў праз лішак мяса ў рацыёне. Адкуль? Бо забіралі ў мясцовых людзей. Таму праз нямецкія парадкі плюс партызанаў шмат дзе па заходняй Беларусі засталося, напрыклад, на 5-7 двароў па адным кані, ці там на 7-10 двароў па адной карове. Людзі хавалі і ад партызанаў, і ад немцаў. Ёсць цікавая кніга Іллі Копыла «Нябышына. Вайна». Нябышына – гэта назва вёскі. Чалавек гэты пацаном зусім малым перажыў усе ахвяры Другой сусветнай вайны. Аўтар узгадваў, як у 42-м прыходзілі ўночы ў іх хату, шукалі самагонку. Забралі кажух і валенкі, то бок звычайнае такое рабаўніцтва. А вось адтуль жа гісторыя пра танцы. Вечарам партызаны ладзілі танцы. Аднойчы адзін з гэтых партызанаў, будучы п'яным, запрасіў на танец дзяўчыну, Фаню Пашкевіч. Яна адмовіла яму і сказала, што з п'янымі не танцуе. «Сука!» – закрычаў ён. «А з п'янымі немцамі ты танцуеш?» Я іх ні разу не бачыла. Немцы ў нас танцы ніколі не ладзілі. Спакойна адказала Фаня. Звярцелы партызан выхапіў пісталет і 2 разы стрэльнуў у дзяўчыну. Гэта адбылося ў хаце на вачах вяскоўцаў і іншых партызан. Праз некалькі гадзін Фаня тая дзяўчына памерла.
Яна была самай прыгожай дзяўчынай нашай вёскі, піша аўтар. Гэта была першая ахвяра вайны ў нашым месцы. І адкрылі крывавы лік не немцы, не фашысты, а партызаны. Танчыцу не пакаралі. Гэта ж мой лепшы кулямётчык, сказаў камандзір атрада Мядзведзеў і дадаў: на вайне ахвяры непазбежныя. Але ж гордую дзяўчыну Фаню забілі не ў баі. Можа падацца, што гэта гісторыя паказана аднабока. Якія партызаны херовыя і ўсё тут. Не. Проста фактуры пра гераічныя ці трагічныя лёсы партызанаў напісана і адкрыта вельмі шмат. А гэта адваротны, не самы папулярны і не самы відавочны бок медаля. Зразумела, чалавек са зброяй у лесе у стрэсавай сітуацыі робіцца іншым, непрадказальным. А рэдка трымаецца правіл годнай вайны. Але давайте называць рэчы сваімі імёнамі як ёсць. Яшчэ Васіль Быкаў у адным інтэрв'ю казаў, маўляў, у Беларусі ў той час ішла фактычна грамадзянская вайна, бо свае забівалі сваіх. Тут ёсць рацыя, бо ёсць жа гісторыя, напрыклад, калі адзін брат у партызанах, а іншы у паліцаях. І такога дастаткова. Ну, а панад гэтым усім з аднаго боку немцы, а з іншага рускія. Проста паглядзіце прозвішчы большасці партызанскіх камандзіраў. Яны не мясцовыя. А вось мясцовае насельніцтва аказвалася паміж двух агнёў. Гэта балючая і трагічная гісторыя. Але адназначна не тая агітка, якую нам прадаюць шмат гадоў, шмат дзесяцігоддзяў цэлых. І калі Лукашенка зараз кажа пра нейкае там апалчэнне, пра тое, як уся краіна падымецца ў выпадку вайны, гэта як мінімум гучыць гратэскна. Бо ён сам тыпу гісторык жыве ў палоне таго самага міфа пра усенародную партызанскую вайну, а праўду ведаць проста не хоча. Ёсць распаўсюджаная думка, што насельніцтва масава не падтрымала партызанаў і бачыла ў іх не абаронцаў, а яшчэ адну небяспеку свайму быту і жыццю. Мне здаецца нагадаць вам, што мы канал «Загляне сонца». Калі ласка, упадабайце гэты відос і падпішыцеся на канал, калі вам, безумоўна, бяспечна. Пры жаданні можна яшчэ падчаставаць нас з Сашам і Вольным кавай ці падпісацца на наш падкаст. Нам будзе вельмі прыемна. І нагадваю, гісторыя – гэта не заўсёды гераізм і не заўсёды вельмі светлая. Гэта ў тым ліку вось такія вось выпускі. Так што давайце беларусець разам.